Я на сонейку ляжу і вушами ворушу. Доброго ранку. Усім салют! Прочинайтеся хутчей! Рада вітати вас у нашому доброранку. Лесик, ты спевал, что на соннику лежишь и ушами ворушишь. Ты сапраўды так умеешь робить? Так умею. Хутка я адпраўлюся на спаборніцтва па мастацкім варушэнні вушамі. Я ведаю, што Лесік старанна трэніраваўся. Еў шмат гародніны, каб вушы былі прыгожымі і рухавымі. Лесик, жадаем тебе поспеху. Будем болеть за тебя. А я ведаю, у каго наш даўгавушак браў урокі. Хочешь сказать, что у Лесика был тренер? Ды яшчэ які? Каракал! Я магу ўсіх з ім пазнаёміць. Калі ўбачыце яго, уважліва глядзіце на яго вушы. Ён умее імі рабіць такія складаныя фігуры. Давайте знакомиться худшей. І здзіўляцца. Каракал – гэта дзікая кошка. Яе радзіма Афрыка і сярэдняя Азія. Гэта кошка вельмі нагадвае рысю з калыханкі. Так і ёсць. Каракал – блізкі сваяк рысей, але больш мініатюрны і рухавы. Затое у каракала такие ж пензлики на ушах. Самі вушы з аднаго боку чорныя. У перакладзе з арабскага каракал і значыць чорнае вуха. А ён, як і нашы рысі, любіць сядзець на высокіх дрэвах і пільнаваць свой будучы абед. Не, жыве каракал у старых лісіных норах ці ў цяснінах гор. А як толькі бачыць здабычу, тут жа бяжыць да яе. Вельмі спрытны звер. Каракал драпежнік, але цудоўна паддаецца дрэсіроўцы. Таму часта становіцца хатнім гадаванцам. Лесик, ты казаў, што каракал умее яшчэ вушамі варушыць. Умее. Яго вушы быццам лакатары. Ён паварочвае іх, каб улавіць нават самы слабы гук. Напэўна, кожны дзень каракал пачынае менавіта з гімнастыкі для вушэй. Я ў гэтым не сумняваюся. Цяпер і я вось так пачынаю кожную раніцу. Як і кожную раніцу мы разам глядзім мультфільм. Давайте зараз і паглядзім мультфільм. Сядайце зручней. Так, самы час праверыць, ці ўсе нашы гледачы добра прачнуліся. Можа, хто будильнік не пачуў? Давайте зараз і правяраць. Так, тут усе прачнуліся, але не ўсталі з ложку. А гэтыя дзеткі даўно ўсталі. Паспелі зрабіць зарадку і паснедаць. Здорава! Усе дзеці прачнуліся і зараз глядзяць добраранак. А узгадайце, калі ласка, ці быў такі глядач, які ніяк не мог прачнуцца на добраранак? Былі такія, што спазняліся на самы пачатак праграмы. Але першы мульцік мы заўсёды разам глядзелі. А вось аднойчы нам з Лесікам давялося будзіць адну знатную Соню. Гэта каго? Балотную чарапаху. Мы знялі невялічкі фільм пра яе. Можам паказаць? Давайте глядзець. Сёння у нас важная місія. Мы будем будить болотную чарапаху. Яна заснула восенню і праспала ўсю зіму. Сябры, вы ведаеце, што чарапахі старажылы нашай планеты. Нашчадкі тарцілы жывуць на зямлі больш за 220 мільёнаў гадоў. Дарэчы, у Беларусі існуе толькі адзін від чарапах – еўрапейская балотная, і яна занесена ў чырвоную кнігу. Жыве яна на палесі і зрэдку сустракаецца ў іншых мясцінах. Але мы трошкі адхіліліся ад важнай справы. Чарапаха прачнулася, а зараз адпраўляецца адкладваць яйкі. Дзеля гэтага ёй трэба адшукаць утульнае месца. Яно можа быць на самым беразе. Але калі спатрэбіцца, чарапаха прапаўзе некалькі кіламетраў, разграбе ў пяску ямку і адкладзе некалькі яйкаў. Наша знаёмая чарапаха вырашыла паўзці далей ад берага, туды, дзе больш трапляе сонечных променяў. Добра, што чарапаха заўсёды носіць свой дамок на сабе. Стамілася ў дарозе, улезла пад дах, адпачнула, а потым зноў працягнула шлях.
не будем перешкаджать чарапахі у такой важной справе, як адкладванне яек. А пакуль раскажем вам самые цікавыя факты жыцця тарцел. На спине чарапахи твердый панцир. Такі ж, толькі больш плоскі, знаходзіцца і на жываце. Гэта быццам сапраўдныя даспехі. Менавіта яны і дапамагаюць абараніцца ад непрыяцеляў. Балотная чарапаха цудоўна адчувае сябе і ў вадзе, і на сушы. Зімой яна можа упадаць у спячку, прычым спаць можа і на зямлі, і пад вадой. У вадзе чарапаха ловіць рыб ці малькоў. Паляваць ёй дапамагае не толькі добры зрок, але і добры нюх. Ласаюцца чарапахі рыбкамі ці малькамі, а яшчэ могуць перакусіць кавалкамі водарасцей. Можем падказаць, як вызначыць, хто перад вами: чарапаха-дзяўчынка ці чарапаха-хлопчык. Трэба уважліва паглядзець ім у вочы. Калі вочкі жоўтага колеру, перад вами дзяўчынка. А яшчэ можна заўважыць прыгожы малюнак у вачах. Чорныя трохвольнічкі, якія разыходзяцца сіметрычна ад зрэнкі. У самцоў вочкі карычневага адцення і ніякіх трохвугольнікаў не маюць. А вось узрост чарапахі могуць падказаць хвост і памер панцыра. У маладых асобін панцыр меншы, а хвост даўжэйшы. Дарэчы, хвост у жывёл замест руля пры плаванні. Яйкі наша знаёмая чарапаха адклала. Праз некаторы час з іх з'явяцца дзеткі. Спачатку яны будуць падрастаць на сушы, а потым пойдуць у ваду. А ёсць і такія, што адразу пабягуць плаваць. Плыўцам звычайна жадаюць лёгкай вады. Пажадаем такой жа і чарапасе. І да новых сустрэч, сяброўка! Дзякуй за цудоўнае знаёмства. Мы дамовіліся з чарапашкай наладзіць спаборніцтвы па плаванні. Табе, Лесік, прыйдзецца добра патрэнавацца. Спаборнічаць з такой спартсменкай няпроста. Але так цікава. Я буду вельмі старацца. А зараз яшчэ адна мая прапанова. Давайце глядзець мультфільм. Мы гатовыя. Глядзім. Усе дзеці любяць гуляць. І хатнія гадаванцы гатовы бясконца гуляць разам са сваімі гаспадарамі. Цікава, а жывёлы ў дзікай прыродзе гуляюць? І мне хочацца пра гэта даведацца. Можа, нам трэба адправіцца да якога-небудзь сумнага звера і прапанаваць яму пагуляць разам? Не хвалюйцеся, ніхто ў дзікай прыродзе не сумуе. Вучоныя праводзілі назіранні і высветлілі, што многія жывёлы і птушкі прыдумваюць сабе гульні і цудоўна бавяць час. Вельмі хочацца паглядзець на гэта. Калі ласка. 3 гады вучоныя назіралі за чайкамі каля берагоў Паўночнай Амерыкі і заўважылі, што птушкі гуляюць у кінь-злаві. Нішто сабе, а якія правілы гульні? Чайка у цёплае ветранае надвор'е падкідвае і ловіць ракавінку. Кідае, ловіць, кідае, ловіць. Прычым такія гульні птушкі ладзілі пастаянна. Цудоўная гульня для развіцця лоўкасці і стварэння добрага настрою. А вось вам забаўка ад марскога льва. Ён ловіць марскую зорку, плыве з ёй і выпускае. А потым зноў усё паўтараецца. Выглядае як гульня лепшых сяброў. Так і ёсць. З сябрамі так весела бавіць час. А яшчэ з сябрамі добра глядзець мультфільм. Давайте зараз жа і паглядзім. Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня і цікавых адкрыццяў. А мы сустракаемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!